Лукашенко ў Крамлі удзельнічаў у расійскай радзе бяспекі за зачыненымі дзвярыма. А Святлана Ціхановская ў Канадзе сустрэлася з прэм'ер-міністрам і пачала стратэгічны дыялог з гэтай дзяржавай. Гэтыя тэмы мы абмяркуем сёння. Госцем праграмы «Прасвет» будзе Павел Латушка. З вами Сергей Пелясах. Вітаю вас на Белсаце. Дэманстрацыя лаяльнасці ў кожным слове, ды нават прызнанне сябе суагрэсарам. Лукашенко ў Крамлі падтрымліваў наратывы Пуціна адносна Ўкраіны і тэракту ў Крокус-Сіці-холе, ды нагадваў Захаду, што мір магчымы, але толькі на умовах Расіі. Аналіз непланаванага візіту Лукашэнкі ў Маскву ў сюжэце Юлі Лабановай. России сейчас нужна такая Беларусь. Мирная, тихая, спокойная, которая делает свое дело. В деталях я вам не буду рассказывать, чем мы занимаемся и так далее. Я же не отказываю, что мы соагрессоры. Гэтак адказваючы на пытанне расійскага журналіста, ці давядзецца Беларусі ўступіць у баявыя дзеянні, Лукашенко публічна прызнаў сваю датычнасць да вайны Расіі ва ўкраіне. 11 і 12 красавіка беларускага дыктатара прымалі ў Крамлі. З ягоных словаў, пытанне адкрыцця другога фронту з удзелам беларускіх войскаў з Пуціным нават не абмяркоўвалі. У якасці доказаў прывёў лічбы. 1500 примерно километров граница у нас с Украиной. Добавьте 1500. И на прибалтийском польском направлении еще 1500, 3000 километров. Нам с вами придется этот фронт закрыть, если мы вступим в войну. Мы сможем это сделать? Не сможем. А да гэтага далічыць цяперашні 1000-кіламетровы фронт ва ўкраіне ды паставіць пад пагрозу мадэрнізаваны мазырскі нафтаперапрацоўваючы завод. И вы заправляете с топливом Мозырского НПЗ. Тое, што Лукашенко сказаў расійскім журналістам, відаць, ён неаднойчы прагаворваў, я так думаю, падчас сустрэч тэт-а-тэт з Пуціным. І ён вось гэту ўсю аргументацыю разгарнуў, што лепей хай будзе мірная Беларусь, ну, маецца на ўвазе пастаўкі, там і цывільнай, і вайсковай прадукцыі. А, маўляў, калі мы ўвяжемся ў гэту бойку, то фронт адразу пашырыцца на 1000 кіламетраў. На гэтым фоне Лукашенко не абмінуў магчымасці чарговы раз прадэманстраваць сябе голубам міру. На публічнай частцы перамоваў з Пуціным згадаў канферэнцыю аб Украіне ў Швейцарыі, што мае адбыцца ў чэрвені. О чем с ними можно разговаривать, если они пытаются там собрать 100 с лишним государств, что-то там нам продиктовать или наклонить нас? Это же не предложение к мирным переговорам. Бо абавязковым чыннікам мае быць удзел Расіі. Лукашенко скіраваў да так званай стамбульскай дамовы, праект якой Кіеў і Масква абмяркоўвалі падчас перамоваў у сакавіку 2022 года, але які не задаволіў Уладзіміра Зеленскага. Достать тот документ, который вы когда-то мне показали и передали, положить на стол и двигаться по нему. Да, и с ним работать. Тут Лукашенко цалкам сполучае свой і пуцінскі наратыў, і такім чынам робіць тое, што ў першую чаргу яму цікава, бо Расіі было б акрамя такіх мірных перамоваў, дзе Украіна стрывала, Расіі б таксама было цікава просто перамагчы на полі бою. А вось гэты варыянт Лукашенку ніяк не цікавы, і пра гэта мы ніколі і не кажам. Зацікаўлены паплечнік Пуціна і ў тым, каб гуляць ролю адданага брата, які заўжды на варце межаў з Захадам, які нібы наўмысна стварае праблемы і на афіцыйных пунктах пропуску, і для нелегальных мігрантаў. Сейчас снег растаял, обнажились трупы, валяются прямо на границе. Піарыцца на тэме космасу таксама адна з улюбёных справаў. Пабываў на ўручэнні ордэнаў Гагарына расійскім касманаўтам і толькі ўдзельніцы касмічнага палёту Марыне Васілеўскай. Гэта вынікае з афіцыйнага статусу беларускі на сайце Цэнтру рыхтавання касманаўтаў. Зрэшты, гэта не перашкаджае Лукашэнку цяпер называць Беларусь касмічнай дзяржавай і рассыпацца ў кампліментах кіраўніку Крамля за прадстаўленую магчымасць. Але Лукашенко, канешне, выказваў Пуціну прыемнасці не толькі такімі падзякамі, а таксама, калі цалкам падтрымліваў расійскі канспіралагічны наратыў пра Крокус-хол, калі казаў пра ўдзел Украіны і нейкіх заходніх куратараў, казаў пра тое, што Захад займаецца эскалацыяй ва Ўкраіне, пастаўляючы туды зброю,
і ввогуле вось гэта ўспрыманне Украіны як марыянеткі, здаецца, тут Лукашенко, канешне, крыху транслюе знаёмую яму мадэль. Гэтак марыянетка Крамля Лукашенка выконвае ўжо звыклую яму ролю, транслюе расійскія наратывы і робіць гэта не без карысці. Калі ўжо мы суагрэсары, то давайте аднолькавыя роўныя умовы гаспадарання. Гэта такая старая кружэлка афіцыйнага Мінска, гэта значыць танны газ па цане Смаленскай вобласці, увогуле вось гэтыя агульныя рынкі нафты, газу і нафтапрадуктаў. Так што Лукашенко вось парадаксальным чынам нават з гэтага статусу свайго вельмі непрывабна хоча атрымаць пэўныя дывідэнды. Лукашенко празрыста намякнуў на эканамічны ціск захаду, неабходнасць імпартазамяшчэння і бяздонныя магчымасці для абедзвюх дзяржаваў на агульным беларуска-расійскім рынку, які варта развіваць. 100 миллиардов, помните? Да, помню. 80 с лишним уже. Под промышленное производство. Да, совместно. Да. Уже 81 миллиард. Проекты начинают работать, заводы строим и так далее. Переживали по поводу чипов, микрочипов. Пра што Александр Лукашенко размаўляў з Владимиром Путиным за зачыненымі дзвярыма? Чаму незаконнага кіраўніка Беларусі запрасілі на расійскую раду бяспекі? Размовы з кіраўнікамі расійскіх спецслужбаў і міністрамі абароны і замежных справаў. Між іншага, гэтыя тэмы я абмеркую з Павлом Латушкам, намеснікам кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі і галавой народнага антыкрызіснага управлення. Добрый день, спадар Павел. Добрый день, вітаю. Хацеў вас запытаць на пачатку, як вы ацэньваеце вось гэты нечаканы візіт, выклік Лукашэнкі ў Маскву? Мы ведаем, пра што адкрыта яны казалі, але вось што засталося, на вашу думку, за зачыненымі дзвярыма ў Крамлі? Па-першае, давайте паглядзім, што Лукашенко быў запрошаны на Савет бяспекі Расіі. Савет бяспекі ў кожнай краіне, ён называецца па-рознаму, але ўсё ж таки гэта такая закрытая структура, дзе абмяркоўваюцца найбольш важныя стратэгічныя пытанні і прымаюцца па ім рашэнні. Лукашенко запрошаны на паседжанне Савета бяспекі. У якім якасці, у якой якасці? Як генерал-губернатар аднаго з рэгіёнаў Расійскай Федэрацыі? Фактычна гэта паказвае яго суб'ектнасць. Прысутнасць на гэтым пасяджэнні. Зноў жа такі, што Расія кантралюе тэрыторыю Рэспублікі Беларусь. Бо калі б ён быў сустарчынёй на Савету бяспекі, ну тады можна сказаць, ну добра, гэта ў рамках так званай саюзнай дзяржавы. Але ён быў там, сядзеў, я думаю, проста як адзін з запрошаных. Яго, я думаю, ціснулі наконт пашырэння удзелу Беларусі у вайне, агрэсіі, якую вядзе Расійская Федэрацыя супраць Украіны. І гэта была галоўнай мэтай. Бо Путін, я думаю, дзесьці ўжо стаміўся ад таго, што Лукашенко яму прадае ўсё той самы тэзіс. Паглядзіце, я ж тут бараню межы саюзнай дзяржавы, тут нас хочуць акупаваць, атакаваць з захаду, Украіна хоча атакаваць нас, а ўвогуле я займаюся вытворчасцю зброі для вас, і гэта дастаткова дзеля таго, каб вы мяне больш не ціснулі, больш актыўна ангажавацца ў агрэсію. Я думаю, вось гэта і была галоўнай мэтай у Пуціна. Так, я сустракаў прынамсі дзве версіі таксама, бо зразумела, мы не ведаем, што насамрэч там адбываецца, можам здагадвацца. Я сустракаў дзве версіі. Па-першае, на мінулым тыдні ў праграме «Прасвет» Анатоль Котаў, былы супрацоўнік адміністрацыі Лукашэнкі, казаў, што магчыма гэта звязана з транзітам улады, што, маўляў, Пуцін ад яго будзе працягваць патрабаваць, аддаць уладу, перайсці ва ўсебеларускі народны сход і, маўляў, Расія хоча замяніць прэзідэнта. Была такая версія. Другая версія, якую агучыў праект «Беларусь у фокусе», яны сказалі, што яго выклікалі туды. Ну, сутнасць гэтай сустрэчы была падрыхтоўка да новай маштабнай наступальнай аперацыі супраць Украіны з тэрыторыі Беларусі з выкарыстаннем беларуска-расійскай групоўкі. Як вы ставіцеся да такіх двух версій? Наколькі яны рэалістычныя, вось гэты патрабаванне транзіта ўлады, так, ад Лукашэнкі, і магчымы наступ? Падаецца, што абедзве версіі малаверагодныя, ці не? Што тычыцца транзіту ўлады, я думаю, што гэта пытанне можа існаваць, але, напэўна, яно не абмяркоўвалася падчас пасяджэння Савета бяспекі. Ну, па што Пуціну абмяркоўваць гэта ў прысутнасці там кіраўніка выведкі, міністра абароны Шайгу. Ну, гэта тыя асобы, якія да гэтага непасрэднага дачынення не маюць. Мае гэта адміністрацыя Пуціна, якая, дарэчы, кіраўнік якой сустракаўся калісьці і з Пуцінам, і з Лукашенко ў Сочы некалькі месяцаў таму назад. Таму гэтае пытанне упэўнена
упэўнены, не абмяркоўвалася. Што тычыцца большай ангажаванасці Беларусі ў вайне, лічу, што так, менавіта гэта і з'яўлялася галоўнай мэтай. Таксама абмяркоўвалася тэматыка умоўных перамоў, якіх хоча нібы Путін. Кажу умоўных, кажу нібы, бо не веру ў гэтую гісторыю. Я лічу, што гэта выкарыстоўваецца інфармацыйна-прапагандысцкі дзеля таго, каб стварыць на Захадзе большы ціск, што Путін гатовы сесці за стол перамову, і таксама, каб даваць адказ расійскаму грамадству. Колькі ж будуць забівацца, ці просто пагібаць, траціць жыццё расійскія салдаты на вайне, якую развязаў Путін. Яму ж таксама трэба тлумачыць грамадству. Ну вось я выступаю за мір, а гэта зноў жа такі украінцы вінаваты, яны не хочуць ісці на гэты мір. І вось гэтую стратэгію інфармацыйную Путін як бы даручыў Лукашэнку прадставіць. Лукашенко выйшаў з гэтай стратэгіі, штосьці сказаў большага, чым павінен быў сказаць. Ну, па-першае, ён памыліўся ў межах, ён кажа, колькі межы Беларусі, 3000 кіламетраў з Украіны з Еўрапейскім Саюзам, на 650 з гакам ён так дабавіў гэтых межаў, але не пра гэта. Ён спрабаваў зноў жа такі апеляваць да расійскага грамадства, выкарыстоўваючы расійскія прапагандысцкія СМІ, што не патрабуйце ад мяне большага ангажавання ў вайну, таму што Беларусь бароніць саюзную дзяржаву, бароніцца ад патэнцыйнага удару ў спіну Расіі, якая вядзе вайну супраць Украіны. І мы як бы адказваем за гэта. Гэта поўная хлусня, бо, па-першае, ніхто на Захадзе не плануе наступаць з агрэсіяй на тэрыторыі Беларусі. Нема гэта канцэпцыі, нема намераў, нема жадання. Бо гэта фактычна бы стварыла сітуацыю падобную, як зрабіла Расія ў адносінах да Украіны. Як Захад пазней будзе бараніць міжнароднае права, бараніць сваю пазіцыю, калі ён ажыццявіць такі ж дзень у адносінах Беларусі. І Путін абсалютна гэта разумее, што не будзе ніякой агрэсіі ў адносінах да Беларусі. Што тычыцца Украіны, сам Лукашенко сабе падманвае. Ён кажа, што украінцы пабудавалі узмацненне на мяжы з Беларусію, што там мінныя палі, загароджа і гэтак далей. І што Украіна будзе атакаваць Беларусь? А па што Украіне атакаваць Беларусь, калі яна зараз вядзе вельмі цяжкую вайну на сутыкненні, на лініі сутыкнення на фронте, на сваёй тэрыторыі, калі яе галоўная мэта вызваліць сваю тэрыторыю. І няма ніякага сэнсу Украіне нападаць на Беларусь. Так што гэта ўсё хлустлівыя тэзісы. Што тычыцца перамоваў, Лукашенко выглядае шутом, бо, на мой пункт гледжання, гэта абсалютна ясна павінна быць усім. Расія не зацікаўлена ў ніякіх мірных перамоваў да таго часу, пакуль яна не акупуе тэрыторыі Украіны, якія яны ўжо ўпісалі ў Канстытуцыю Расійскай Федэрацыі. Ну, уявіце сабе сітуацыю, што Путін пагаджаецца на перамовы, едзе ў Швейцарыю і кажа, добра, все, спыняем вайну. І што ён збірае дзяржаўную думу, савет свой там федэрацыі і кажа, вы ведаеце, мы там прынялі з вами рашэнне ўнесці змены ў Канстытуцыю, але мы не заваявалі ўсе гэтыя тэрыторыі не ў склад Расіі, таму мы адмаўляемся і перакрэсліваем, перапісваем карту, і мы захоўваем толькі тыя тэрыторыі, дзе на сённяшні дзень мы знаходзімся. Не, таму гэта спецыяльная прапагандысцкая гульня. Пакуль яны не акупуюць усе тэрыторыі, якія яны ўпісалі ў Канстытуцыі, няма сэнса ім спыняцца. Мы верым у тое, што гэта не адбудзецца, і таму нам трэба дапамагаць Украіне. А Лукашенко выходзіць як шут, і вось гэтую гульню на сродкі масавай інфармацыі прадстаўляе. Так што ў адным кантэксце ён бароніцца, бо не хоча больше ангажаванасці, бо мы разумеем, што ён не хоча ўваходзіць у вайну. Гэта рызыкі для яго ўнутраныя, для яго ўлады і для адказнасці. З другого боку, ён выглядае як шут, бо ён прадае гэты штучны тэзіс расійскай прапаганды, што мы тут за мір. А гэты тэзіс абсалютна хлуслівы. Так, Павел Павлович, вось пра тое, што размова ішла пра большае заангажаванне Беларусі у вайне Расіі супраць Украіны, можа сведчыць таксама ўскосна той факт, што расійскія журналісты самых вядучых тэлеканалаў між іншага задавалі пытанні Лукашэнку пра ўдзел Беларусі ў вайне. Ну, то бок, можам дапусціць, што в рэдакцыях там кіраўнікі ведаюць, пра што маглі размаўляць у Крамлі, ну ім хтосьці гэта падказаў, так? Што тычыцца ўдзелу Беларусі ў вайне, мы ведаем, што Беларусь ці рэжым Лукашэнкі больш актыўна ўдзельнічаў у вайне на пачатку. Прэдаставілі тэрыторыю, ракетныя атакі адбываліся з тэрыторыі Беларусі, потым гэта спынілася. Лукашенко як бы крыху адступіў ад гэтага суудзелу ў агрэсіі. Натуральна, он яго падтрымлівае і на словах, і там і прамысловасцю, і гэтак далей. А як вы бачыце, якая можа быць магчымасць як бы
пашырэнне вось гэтага ўдзелу. У чым Москва можа быць зацікаўленая? Ну што, адкрыць артылерыйскія склады, больш боепрыпасаў перадаць, тэхнікі, прамысловасць больш заангажаваць. Такая невялічкая агаворка была, калі Путін размаўлялі з Лукашэнкам з касманаўтамі, вот Путін сказаў, і оптика, вось оптику нам падавайце, оптика хорошая у вас. Вось што можа быць гэтым большым як бы удзелам Беларусі ці рэжыму Лукашэнкі ў вайне супраць Украіны? Можа быць некалькі варыянтаў і некалькі адзін да аднаго, якіх можам спалучыць у агульны. Першае, военно-прамысловы комплекс. Он ужо дапамагае Расійскай Федэрацыі. І тое, што кажуць пра оптыку, пра іншыя там мікрасхемы, гэта ўсё адбываецца, і Лукашенко ў гэтым зацікаўлены. Ён зарабляе на вайне, ён зарабляе на смерцях украінцаў. Ён будзе прадаваць, займацца вытворчасцю столькі зброі, столькі элементаў для зброі, колькі будзе патрабаваць Расійская Федэрацыя. Бо гэта грошы, гэта яго асабістыя грошы, гэта грошы для падтрымку эканомікі, а гэта значыцца сваёй улады, якую ён узурпаваў на тэрыторыі Беларусі. Што тычыцца іншых элементаў ангажавання, гэта зноў жа такі пытанне выкарыстання тэрыторыі Беларусі. Тэрыторыя Беларусі можа быць выкарыстана ў некалькі спосабаў. Па-першае, гэта абстрэлы з тэрыторыі Беларусі, тэрыторыі Украіны з выкарыстаннем авіяцыі, гэта аэрадромы, гэта і ракетныя абстрэлы. Другі элемент выкарыстання тэрыторыі, гэта зноў жа такі агрэсія, якая можа быць ажыццёўлена. Так што мы павінны тут раскладваць на некалькі варыянтаў, якія могуць у суме супасць, альбо адзін за адным будуць наступаць. Што тычыцца патэнцыйнага ўдзелу беларускай арміі ў агрэсіі, Лукашенко гэтага не хоча, гэта напэўна мы разумеем, але Лукашенко да гэтага падрыхтаваўся. Ён ужо фактычна на працягу гэтых 2 гадоў настолькі вышкаліў, настолькі вытрэніраваў сілы спецыяльных аперацый, узброеныя сілы Рэспублікі Беларусь, што іх патэнцыял удзелу ў агрэсіі даволі высокі. Але гэта зноў жа такі рэальна толькі пры базавай умове, калі зноў з'явяцца на тэрыторыі Беларусі расійскія войскі. Вось толькі тады гэты сцэнар можна разглядаць. Гэты сцэнар можа разглядацца як у бок Украіны, так і ў бок краінаў Захаду. Але гэта сцэнар не агрэсіі прамой у адносінах да НАТО, але дэстабілізацыі сітуацыі на межах, правакацыі, стварэння нейкага канфлікту дзеля таго, каб НАТО больш рэсурсаў і сродкаў накіравала менавіта на абарону сваіх межаў, на сваю нацыянальную бяспеку, а менш сродкаў і рэсурсаў аддавала ў Украіне. І ў гэтым таксама з'яўляецца стратэгічная роля Лукашэнкі. Але Лукашенко баіцца чаго? У 2022 годзе, калі ён прадставіў тэрыторыю Беларусі, калі ляцелі ракеты, самалёты стартавалі з тэрыторыі Беларусі і забівалі украінцаў, украінцы не адказалі Лукашэнку канвенцыйнай зброі, не ажыццявілі абстрэл тэрыторыі. І Лукашенко гэтага вельмі баіцца. Таму каля Мозера ён зараз паставіў супрацьпаветраную абарону. Таму ён закупіў такую колькасць С-300, С-400, Іскандераў. Ён закупляе таксама супрацьпаветраныя адпаведныя сродкі. Створаны базы у Лунінцы, Брэсцкая вобласць, у Зябраўкі, Гомельская вобласць, у Мачулішчах разбудавана. Мы казалі ўжо з вами пра Мозер. У Гродна таксама супрацьпаветраная абарона. Ён разумее, што калі яму не будзе выхаду і ён будзе больш зноў ангажавацца ў вайну, уже рэальнымі вайсковымі дзеяннямі з тэрыторыі Беларусі, то украінцы дадуць гэты адказ. Таму нам важна тлумачыць беларусам, што вінаваты у наступствах будзе толькі і выключна Лукашенко, яго рэжым, яго ваенная хунта, якая сёння ёсць у Беларусі. Павел Павлович, як ви ставитеся до такого питання? Я криху закрину його на початку. Гаворка йде про транзит улады. Вось, ну, шмат про гэта размова ідзе, так? Незабаве пачнецца паседжанне Усебеларускага народного сходу. Вы верите ввогуле в такі сцэнар, што, маўляў, Лукашенко займе пасаду у гэтым УНС, так, сыдзе з пасады прэзідэнта, і хтосьці іншы ў наступным годзе, калі выбар адбудзецца сапраўды па графіку ў 25-м годзе, яго, так бы мовіць, выберуць на яго на месца. Я скажу, чаму я пра гэта пытаюся. Я бы гэтага цалкам не адкідаў. Гэта цікавы варыянт, нават з пункту гледжання Крымля. Таму што Лукашенко цалкам нелегітымны. Нават Путін часткова мае легітымнасць. Так? Ну, вядома, што расейцы яго падтрымліваюць. Лукашенку, ну, мала хто з беларусаў падтрымлівае. І як бы абнуліць беларускага кіраўніка, адправіць Лукашенку на такую, скажем так, пенсію палітычную, так? Які будзе кантраляваць часткова палітычнае поле, але паставіць кагосьці свежага, якога нават на Захадзе, ну, маглі б нават і часткова прызнаць. Як вот вы ставіцесь да такога варыянту развіцця падзеяў?
Я думаю, што гэта пытанне можа абмяркоўвацца паміж Пуціним і Лукашэнкам у 4 вочы. Это не абмяркоўвалася на Савеце бяспекі, але думаю, што такое пытанне абмяркоўваецца, таму што яно ўжо ставілася яшчэ ў 2020 годзе. Але лічу, што гэты варыянт націску Расійскай Федэрацыі са спробай змяніць Лукашэнкі рэалістычны толькі тады, калі Лукашенко будзе адмаўляць Пуціну, Крамлю у большай ангажаванасці ў вайну. І вось тады будзе створана сітуацыя, калі сёння Лукашенко стаіць перад Крамлем на каленях, яго паставяць на четверенькі. Ён будзе стаяць на 4 лапах, і ў гэтую сітуацыю, у гэтае становішча яго можа паставіць Крэмль, Расійская Федэрацыя. Калі ён адмовіцца больш ангажавацца ў вайну. Сцэнары могуць быць наступныя. Першы, і гэта галоўны, вядучы сцэнар. Лукашенко любіць на гэтай зямлі больш за ўсё уладу. І ён ніколі ад яе не адмовіцца. Вельмі цікавымі будуць, я думаю, падзеі 24-25 красавіка ў Мінску падчас так званага Усебеларускага народнага сходу, таму што ўпершыню ён мае нібы канстытуцыйны статус, таму што так Лукашенко вырашыў, а не беларускі народ. Так вось, будзе абранне старшыні. Калі ён абіраецца старшынёй Усебеларускага народнага сходу, ён захоўвае на сабой узурпаваную пасаду прэзідэнта і ідзе на наступнае перапрызначэнне. Магчыма, нават у 2024 годзе ён можа знянацку аб'явіць выбары дзеля таго, каб спутаць карты дэмакратычным сілам, беларускаму грамадству, як каб спутаць карты і для Крамля. Ён робіць гэта знянацку, хутка, і выбары могуць прайсці прызначэнне ў гэтым годзе. Альбо ў 2025 годзе. Другі сцэнар, які малаверагодны, але таксама тэарэтычна магчымы, гэта калі ён становіцца старшынёй Усебеларускага народнага сходу, а на пасаду прэзідэнта прызначае кагосьці, хто яму абсалютна лаялен. Хто можа быць яму абсалютна лаялен? Толькі з яго сям'і Віктар. Віктар, конечно, гэта не той чалавек, які вельмі хацеў бы ўлады, ён хоча шмат грошай, ён мільярдэр ужо па скрадзеных грошай з Беларусі. Але тэарэтычна можа такі сцэнар існаваць. Але на яго даю мінімальны шанс. Мінімальны шанс. Лукашенко, я думаю, што, зноў ж такі, мы пабачым, як гэта будзе адбывацца на Усебеларускім народным сходзе, і тут ёсць вельмі вялікі нюанс. Упершыню у Лукашэнкі з'явіцца намеснік. Бо по закону об Усебеларускім народным сходзе ёсць намеснік старшыні Усебеларускага народнага сходу. У гісторыі сучаснай Беларусі, у гісторыі Лукашэнкі, калі ён трымае ўладу Беларусі, такога не было, каб у яго з'явіўся фармальны намеснік. Хто ім будзе? Качанова? Хтосьці іншы? Ну вось мы з вами, я думаю, можа пабачым 24-25 сакавіка, і гэта цікава. Наталья Качанова ўжо мае пасаду, то бок інтрыга застаецца, намеснік Лукашэнкі, гэта гучыць цікава. Павел Павлович, я хацеў яшчэ пад канец закрануць яшчэ два пытанні. Вось вы звярнулі ўвагу на вострую патрэбу таго, каб падняць тэму магчымага закрыцця чыгуначнага спалучэння паміж Захадам і Кітаем, які ідзе праз Беларусь. Гаворка ідзе пра тое, што частка кітайскіх тавараў ідзе праз чыгунку, у тым ліку праз Беларусь, і гэта можна выкарыстаць як рычаг для вызвалення палітычных вязняў. Гэтую тэму прапаноўваюць ужо даўно, але ніхто як бы не дайшоў да канкрэтыкі. Вось галоўнае пытанне: ці ў стане такую прапанову падтрымаць нашы партнёры, маецца на ўвазе беларускага грамадства, палякі, літоўцы, Нямецчына, напрыклад. Як вы гэта бачыце? У меня были непосредственные размовы с адпаведнымі асобамі, і я скажу так, што меркаванне наступнае. Гэта, хутчэй за ўсё, апошні інструмент, які можа быць скарыстаны. Моя логіка, я прадставіў яе ў артыкулу аўтарскім у цэнтральнай польскай газеце «Газета выборча» на гадавіну народзінаў Анджэя Пачобута, іншая. Я лічу, што мы не павінны чакаць на выкарыстанне гэтага інструменту, калі адбываюцца все больш і больш жахлівыя сітуацыі ў нашай краіне. Што мы павінны дачакацца большай ангажаванасці Лукашэнкі ў вайне, мы павінны дачакацца больш смерцяў беларускіх палітзняволеных, ці сёння скарыстаць з гэтага інструменту. І нават калі ён не спрацуе, але ў нас будзе чыстае сумленне. Бо калі мы будзем чакаць скарыстаць з гэтага інструменту, мы дойдзем до таго, што гэтыя негатыўныя наступствы адбудуцца, а з інструменту мы скарыстаем па факту, калі ён будзе ўжо мець меншае значэнне і меншы ўплыў. На жаль, не хапае пакуль палітычнай волі, ну і зноў жа такі можа недахоп інструменту. Гэтае пытанне абмяркоўвалася яшчэ ў мінулым годзе, тады я абмяркоўваў з папярэднім міністрам унутраных спраў, з намеснікам міністра ўнутраных спраў Латвіі,
калі Вагнер з'явіўся на тэрыторыі Беларусі, тады пачалі закрывацца пагранічныя пераходы. І тут была памылка. У чым? І мы кажам адкрыта гэта нашим партнёрам. Я казаў гэта ў Брусэлі на мінулым тыдні, казаў гэта на двухбаковых сустрэчах з суседнімі краінамі. Памылка. Нельга закрываць пагранічныя пераходы для людзей, бо і так ёсць праблема выезду, ёсць праблема з атрыманнем візаў. Трэба біць па рэжыму, па яго ресурсах, па яго магчымасцях, прымушаць яго рабіць крокі дзеля таго, што мы з вами чакаем, вызваляць палітзняволеных. І трэба ўключаць у гэта Кітай. Кітай не зоймецца беларускай праблемай. Кітай, конечно, можа шукаць іншыя абыходныя манеўры, але ўсё ж таки гэта моцна ударыць па сістэме Лукашенка, па яго выгляду нават у Кітаі. Яму на гэтым вельмі залежыць. Ён не зможа забяспечыць сябе толькі супрацоўніцтвам з Паўночнай Карэі. Кітай – гэта другі гандлёвы партнёр для Лукашэнкі. І калі зачыняецца чыгуначны транзітны шлях, гэта будзе мець уплыў, будзе мець наступствы. Але для гэта патрэбна воля, дарэчы, не толькі Польшчы, гэта і Германіі, гэта заходняя Европа, бо яны зацікаўлены ў кітайскіх таварах, яны зацікаўлены ў гандлі ў Кітай. Гандлёвы абарот там сотні мільярдаў еўра. Таму тут рызыкі, конечно, вялікія. Але нам баліць, бо гэта людзі, гэта жыцці людзей. Павел Павлович, у нас скончивается час, мы мусим заканчивать. И вот, например, канцлер Олаф Шольц, который только что наведал Китай, мог бы недзе намекнуть про гэта у размове с китайскими товарищами. Я спадзяюся, что эту тему, принамсі, могла бы закрануть Светлана Тихановская, якая будет удзельнічаць у міністэрскім саммите Великой Семерки у Италии, які адбываецца в гэтыя дні. Ну, принамсі, мне хотелось бы у гэта верить. Великий дякую вам, Павел Павлович. Дякую вялікі. До побачення. Светлана Тихановская працягвае ўздымаць беларускія пытанні ў кабінетах кіраўнікоў дзяржаваў. Пасля прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі прайшло амаль 4 гады, а беларускі дэмакратычны рух атрымлівае ўсё новых паплечнікаў. Як Кіпр, дзе беларуская дэлегацыя пабывала з візітам, што раней было немагчыма нават уявіць. Таксама Тихановскую прынялі на найвышэйшым узроўні ў Грэцыі і ў Канадзе. Але які вынік гэтых сустрэчаў? Паглядзіце ў нашым матэрыяле. Хутка міне 4 гады пасля прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі, а беларускія дэмакратычныя сілы не толькі не губляюць падтрыманне захаду, а і прыцягваюць новых паплечнікаў. 9 красавіка Светлана Тихановская з дэлегацыяй упершыню наведала Кіпр. Пасля яна завітала ў Грэцыю і Канаду, дзе яе таксама прынялі на найвышэйшым узроўні. Беларускія дэмакратычныя сілы ўспрымаюцца на дадзены момант, і гэтыя візіты, яны гэта яшчэ раз падкрэслі, як прадстаўнікі Беларусі, асабліва як прадстаўнікі той Беларусі, якую захад у Беларусі сапраўды хацеў бы бачыць. Паколькі сённяшні рэжым ён абсалютна не адпавядае заходнім інтарэсам, наадварот праводзіць, уласна кажучы, выразную антизаходнюю палітыку, то, канешне, у такіх умовах дэмакратычнай краіны імкнуцца супрацоўнічаць з тымі людзьмі, якія падзяляюць іх каштоўнасці. На Кіпры беларуская дэлегацыя сустрэлася з прэзідэнтам краіны Нікасам Хрыстадулідысам, а яшчэ 2 гады таму падобнага візіту ў гэтую краіну немагчыма было ўявіць. Цікавая трансфармацыя Кіпру, таму што Кіпр уваходзіў у рух недалучэння разам з рознымі аўтарытарнымі дыктатарскімі рэжымамі, быў супраць гэтай дэмакратычнага свету. А ў 2020 годзе, 2021, Кіпр быў адной з краінаў развязу, якая блакавала санкцыі. І зараз, у 2024 мы маем зусім іншы Кіпр. Кіпр, які цалкам упісваецца ў трансатлантычную палітыку, збліжаецца з ЗША, праз Кіпр ідзе вайсковая дапамога ў бок, вайсковая гуманітарная дапамога для Ізраілю, і мы маем зусім іншую краіну. І я думаю, што для Лукашэнкі гэта вельмі нервова, што ён губляе краіну за краінай. Сапраўды, калі раней Кіпр дазваляў лукашэнкаўскаму рэжыму абыходзіць санкцыі, цяпер блакуе звязаныя з рэжымам кампаніі. Нікас Хрыстадулідыс запэўніў Светлану Тихановскую, што кіпрскі ўрад працуе над тым, каб закрыць шчыліны ў санкцыях. Другое, гэта легалізацыя беларусаў і беларускіх прадпрымальнікаў, айцішнікаў, сотні арганізацыяў зарэгістраваныя на Кіпры менавіта сумленнага бізнесу, таму трэба адрозніваць сумленны бізнес па лукашэнкаўскі. І трэцяе, гэта
ўзаемадзеянне на міжнароднай арэне. Кіпр гатовы быць голасам у падтрымку дэмакратычных змен у Беларусі. У Грэцыі Святлана Ціханаўская сустрэлася з прэзідэнткаю Катарынаю Саклерапулю і ўзяла ўдзел у Дельфійскім эканамічным форуме. Александр Лукашенко своими деяниями, своей подтрымкой России, репрессиями у Беларуси, и он же робить все, как звернуть на себе увагу, звернуть увагу на белорусский контекст, что Беларусь по-ранейшему існуе. И те, кто цікавится, займается вымушенно ці невымушенно белорусским питанием, яны ведаюць, якая ситуация, ну и лічыць для себе потребным, прынамсі символично, шмат што заходнія краіны сапраўды зрабіць не могуць, але падтрымаць іншую Беларусь і паказаць, што мы, прынамсі, у нас засталося спадзяванне на тое, што Беларусь калісьці будзе іншай. Сярод сустрэчаў было спатканне з былым прэм'ер-міністрам краіны Георгіясам Папандрэу. Беларуская дэмакратычная лідарка прывезла палітыку архіўныя матэрыялы пра ягонага прапрадзеда Зыгмунта Мінейку, які нарадзіўся ў Беларусі і браў удзел у паўстанні Кастуся Каліноўскага. Беларуская дэлегацыя ў Грэцыі таксама правяла сустрэчу з мэрам Афінаў Харысам Дукасам. Голас Беларусі там чуваць, безумоўна, на парадку дня там зараз Украіна, у другую чаргу Ізраіль, і Беларусь ідзе як бы там трэцяй, чацвёртай тэмай, але падтрыманне вось этой цікавасці да тэмы яно неабходнае. Трэба тлумачыць узаемасувязь паміж падзеямі ва ўкраіне і тым, што робіць лукашэнкаўскі рэжым у Беларусі. Побач Ціханаўскую на Дельфійскім форуме спікерамі выступалі міністр замежных спраў Польшчы Радослаў Сікорскі і журналістка Энн Эпплбау. З міністрам Сікорскім беларуская лідарка размаўляла асобна, закранулі і падтрыманне тэлеканалу Белсат і ваенна-палітычную сітуацыю. У Канадзе эмацыйна сустрэліся са старшынёй Рады Беларускай Народнай Рэспублікі Івонкаю Сурвілаю. Жанчыны абмеркавалі супольную працу Рады БНР і аб'яднанага пераходнага кабінету. Тут беларускую дэлегацыю сустракалі і прэм'ер-міністр Жустэн Трудо, і міністрка замежных справаў Меляні Жалі, і спікеры абедзвюх палатаў парламенту. Зрэшты, ці могуць такія высокія візіты прынясці імгненны эфект для сітуацыі ў краіне? Заходнія ўрады, яны дэкларуюць падтрымку дэмакратычнай Беларусі. Гэта ўсё добрыя словы, якія відавочна яны падабаюцца. Гэта ўсё гучыць прыгожа. У канадскім выпадку, гаворка ішла таксама пра санкцыі, і гэтыя санкцыі былі прыняты. Астатнія краіны, яны гавораць пра падтрымку беларускіх незалежных медыа. Гэта ўсё добрыя справы. Галоўнае, каб добрыя словы, галоўнае, што каб пасля словаў прыйшлі справы. І са справамі выглядае звычайна не так добра, як словамі. Хаця магчымасцяў паўплываць на стан рэчаў у краіне ў захаду няшмат, візіт у Канаду стаўся істотным для беларускага пытання. Хутка пасля яго ў краіне пачаліся кансультацыі з дэмакратычнымі сіламі Беларусі на ўзор стратэгічнага дыялогу з ЗША. Гэта інстытуцыялізацыя адносінаў. Вельмі важна, каб сустрэчы мелі практычны вынік у выглядзе дапамогі медыям, грамадзянскай супольнасці, праваабаронцам, у выглядзе санкцыяў. Каб была выпрацаваная доўгатэрміновая стратэгія, неабходна адносіны фармалізаваць. Стратэгічны дыялог, кансультатыўная група з ЕС, кантактная група Рады Еўропы, зараз кансультацыі з Канадай, гэта ўсё таксама такое дэ-факта прызнанне дэмакратычных сілаў як суб'екта. Да таго ж, на запрашэнне Італіі Святлана Ціханаўская сярод нешматлікіх гасцей возьме ўдзел у міністэрскім саміце Вялікай Сямёркі ў чэрвені. Ёсць іншыя тэмы, якія маюць зусім іншую палітычную вагу для заходніх краінаў. Таму вось магчымасць скарыстацца такой платформай, такім форумам, каб нагадаць пра сябе і ўзгадаць становішча ў Беларусі і ўзгадаць тое, што Беларусь можа насамрэч быць іншай, што той вось лёс, які зараз Беларусь напаткаў, сістэма Лукашэнкі, што гэта не назаўсёды, што Беларусю трэба займацца, пра Беларусь трэба клапаціцца, у Беларусь трэба укладвацца, я маю на ўвазе дэмакратычную іншую Беларусь. Гэта ўсё добра. Гэта выдатна, гэта інвестыцыі на будучыню. У Італіі, дзе адбудзецца міністэрскі саміт, беларуская дэлегацыя зможа ўстанавіць кантакт з краінамі, з якімі дагэтуль не было кантактаў на высокім узроўні, напрыклад, з Японіяй. Магчымасць удзельнічаць у гэтай падзеі унікальная. Гэта стане яшчэ адной прыступкай, якую дасягнулі беларусы, нават праз амаль 4 гады пасля прэзідэнцкіх выбараў.